Некалькі слоў пра другую частку нашай імпрэзы. Вашай увазе мы прапануем спектакль. Ён называецца «Антось Лата», якую напісаў Якуб Колас. На сцэне Коласу давялося ўгледзець беларуса першы раз і пазнаёміцца з тэатральным мастацтвам у тэатральнай пастаноўкі беларускага музычна-драматычнага гуртка «Вільні» ў 1911 годзе. Спачатку Коласу, гледачу, захацелася забыцца, што ён у тэатры, абстрагавацца, заняць нейкую такую адлегласць, такі астравок, дзе можна было ўявіць усё убачанае на сцэне, як у жыцці, каб зразумець, а ці здольны гэта беларус да тэатра. Але з першых жа слоў артыстаў страх яго і сумненне паэта развеяліся. Ён з вялікай асалодай глядзеў і ўспрымаў спектакль. А праз 2 тыдні пасля прагляду спектакля Якуб Колас напісаў: «Тэатр страшэнна зацікавіў мяне, і ў ім я пачуў вялікую сілу падняцця народнага духу, яго гонару, і нішто, як ён, не можа зрабіць столькі для адраджэння Беларусі». Так напісаў Якуб Колас. І многім, конечно, сцэнічным задумам песняра не суджана было збыцца, хаця першая п'еса «Антось Лата» і «На дарозе жыцця» ў перыяд з 1917 па 20 годы ставіліся як прафесійнымі трупамі, так і аматарскімі калектывамі. Найбольш цікавую драму «Антось Лата» пра цяжкае, беспрасветнае жыццё галоўнага героя наш народны тэатр вырашыў зрабіць у камерным варыянце. Для вас мы прапануем спектакль у чамадане. І так, вашай увазе спектакль, які называецца «Антось Лата», гэтую п'есу напісаў Якуб Колас.